Здаецца, тут нешта скралі, але што? Што ж тут было? Я зразумеў, што тут было. Я памятаю гэтую хварбу. Гэта тут была бетонная такая вось, абы што, за якім можна было хавацца. Памятаеце такія рэчы? Вось, бачыце, кавалачак. Цікава, навошта яны гэты кавалачак тут пакінулі? Каб я здагадаўся, што тут была бетонная абы што? Ага. А што б вы сюды пабудавалі, калі тут ужо знеслі, зруйнавалі бетоннае абы што? Мабыць, вы бы пабудавалі іншае бетоннае абы што, ці што?